У міліцыі праверылі гісторыю з імаверную спробую выкрасці дзяцей у Браўлянах пад Менскам. Відэа беларускі, якая ўвечары заўважыла на дзіцячай пляцоўцы незнаёмца, што хутка скіроўваўся да ейных дачок, сталася вірусным у сацыяльных сетках. Як выявілася, жыхар Браўлянаў прыехаў тады ў двор, каб забраць сваю дачку. На відэа, апублікаваным Міністэрствам унутраных справаў, мужчына апавёў, на дзіцячай пляцоўцы заўважыў падобных ростам і камплекцыяй дзяцей, ды паклікаў іх. Аднак, падышоўшы бліжэй, зразумеў, што памыліўся і скіраваўся да свайго аўта. У гэты момант мужчыну пагукала маці дзяўчатак і прыстрашыла зняць на тэлефон, а запіс выкласці ў сеціва. Мужчына ж патлумачыў, што ён толькі шукае сваё дзіця. Вижу, что каким-то образом объяснить ситуацию ей невозможно, да ей, наверное, не хотелось этой ситуации, ей надо был хайп на ролик. Перед этим я, когда был рядом с детьми, я успел уже позвонить своей дочери, где она, они, оказывается, поднялись подруги Василине в квартиру. Она оделась, дочка подошла, я ее посадил в машину, и мы уехали. У Беларусі з'явілася вакансія мары. Гарадзенскі мясакамбінат праз партал дзяржаўнай службы занятасці апублікаваў прапанову. Патрабуецца намеснік дырэктара з заробкам 40 000 рублёў. З патрабаванняў да кандыдата вышэйшая адукацыя і 5гадовы досвед працы. Але ў гэтай заманлівай прапанове ёсць адзін істотны нюанс, паведаміла выданне smartpress.by. Рэч у лішнім нулі. Гарадзенскі мясакамбінат сапраўды шукае намесніка дырэктара. Вось толькі плаціць яму гатовыя 4 000 рублёў, а не 40. Аднак да апублікавання правільнай абвесткі прадпрыемства сутыкнулася з масавымі званкамі ахвотных спаборнічаць за пасаду намесніка дырэктара. Цяпер у рэспубліканскім банку вакансіяў каля 170 000 прапановаў. Самы высокі на гэты момант заробак прапануюць намесніку старшыні ўпраўлення ў Неабанку ад 17 до 20 000 рублёў. Пачалі дзеяць санкцыі, прынятыя еўразвязам у межах 19-га санкцыйнага пакету. Пад абмежаванне трапілі беларускія дошкі расійскіх Альфа-банку, Сбербанку і банку ВТБ. Пры гэтым у Альфа-банку паведамілі, што яго карты па-ранейшаму будуць працаваць у Беларусі і за мяжою. Зрэшты, магчымыя, цытата, асобныя праблемы ў некаторых еўрапейскіх краінах у выніку персанальных рашэнняў замежных контрагентаў. А вось Apple Pay працаваць не будзе. Пры гэтым у банку знайшлі выйсце. У снежні выпусцяць плацежныя стыкеры. Падпіскі Apple, якія ажыццяўляюцца праз Apple ID, таксама зробяцца недасяжнымі. Кампрамісу пакуль знойдзена не было. Гэтак памочнік Пуціна Юрый Ушакоў пракаментаваў вынік амерыканска-расійскіх перамоваў пра план заканчэння расійскай агрэсіі супраць Украіны. Сустрэча ў Крамлі напярэдадні трывала амаль 5 гадзінаў і завяршылася ўжо ўначы. У Маскву на перамовы прыбылі спецпасланнік прэзідэнта ЗША Стыў Уіткаф і зяць Дональда Трампа Джэрад Кушнер. Падрабязнасцяў сустрэчы не разгалошваюць. Ушакоў зазначыў толькі, што ў Крамлі абмяркоўваліся не дакладныя фармулёўкі, а толькі асноўныя палажэнні мірнага плану, прапанаванага Трампам. Паводле тэлеканалу NBC News на перамовах расейцы адмовіліся праявіць гнуткасць у пытаннях тэрыторыяў і абмежавання колькасці украінскага войска. С чем-то мы могли согласиться, и президент это подтвердил своим собеседникам. Что-то у нас вызвало критику, и президент тоже не скрывал наше критическое, даже отрицательное отношение к ряду предложений. Перад сустрэчаю са Стывом Уіткафам Пуцін заявіў, што Расія не збіраецца ўступаць у вайну з еўрапейскімі краінамі. Але гатовая да яе ўжо цяпер. А інстытут вывучэння вайны зноў падкрэслівае, парушэнне паветранай прасторы НАТО з боку Беларусі можна разглядаць як рыхтаванне Крамля да магчымых баявых дзеянняў. Але ці наважыцца Масква? У эфіры студыі Белсат апавёў палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александр Класкоўскі. Кладучы руку на сэрца, я мяркую, што сёння гэта практычна нерэальна. Калі ўжо ва Ўкраіне загрузла гэта нібыта другая армія ў свеце, то
пораху для нападу на Еўропу, ўсё ж такі тады НАТО міжволі мусіць будзе адрэагаваць па поўнай праграме. Няма такога патэнцыялу сёння ў Расіі. Іншая рэч, што кажучы бандыцкай мовай, а крамлёўскія яны менавіта ў бандыцкім стылі дзейнічаюць, яны на понт бяруць Еўропу, палохаюць, і ў гэтым плане, канешне, вось гэтыя гібридныя атакі, яны могуць быць дастаткова эфектыўнымі. І вернемся да падзеяў у Беларусі. Анансаванага капітальнага рамонту моста праз Лебядзіную сажалку ў Гомлі так і не пачалі. Працы павінны былі распачацца 1 снежня, а завяршыцца ў канцы сакавіка на лета. Аднак падвёў выбар падрадчыка. Чарговы тэндэр гомельскага ўпраўлення капітальнага будаўніцтва на амаль 1 000 000 рублёў не адбыўся, піша выданне «Флагшток». Першыя дзве спробы знайсці падрадчыка ў пачатку кастрычніка, а пасля ў сярэдзіне лістапада былі безвыніковыя. На трэці раз ахвочага адрамантаваць мост у Гомлі знайшлі прыватную фірму з Менску. Аднак у канцы мінулага месяца закуп прызналі неадбытым, бо ў кампаніі, як высветлілася, ёсць запазычанасці ў аплаце падаткаў, збораў і пені. Выданне адзначыла, што ніводная з дзяржаўных арганізацыяў нават не спрабавала атрымаць такой буйной замовы. Чыноўнікі прыслухаліся да людзей. У адным з раёнаў Мазыра на Гомельшчыне замянілі ялінку, якая выклікала нямала негатыўных водгукаў гараджанаў у сацыяльных сетках. Дрэва, якое ва ўпрыгожаным стане мае ствараць святочны настрой, усталявалі ў 4-м мікрараёне Мазыра ў канцы лістапада. Аднак мясцовыя жыхары адзін з сімвалаў Новага года не ацанілі. У каментарах людзі абураліся станам ялінкі і жартавалі, што дабывалі яе нецвярозыя лесарубы. Нарэшце дрэва на гэтым месцы замянілі. Куды падзелі папярэднюю ялінку, невядома. Пачуццё голаду прывяло да крымінальнай справы. У Барысаўскім раёне жанчына трапіла ў дом вяскоўца і скрала харчы. Шкоду ацанілі на 14 рублёў, паведамілі ў міліцыі Менскай вобласці. Следча-аператыўная група вывучыла запісы з камеры відэаназірання ў адным з пакояў дому. І ў выніку адмыслоўцы выявілі асобу падазраванай. Гэта беспрацоўная 39гадовая мясцовая жыхарка, якую раней ужо неаднаразова прыцягвалі да крымінальнай адказнасці за маёмасныя злачынствы. Жанчына патлумачыла, што пайшла на крадзеж, бо вельмі хацела есці. Цяпер яна фігурантка крымінальнай справы. Беларускіх лыжнікаў, фрыстайлістаў і сноўбардыстаў дапусцяць да ўдзелу ў нейтральным статусе ў кваліфікацыйных спаборніцтвах на найбліжэйшых алімпійскіх гульнях. Адпаведнае рашэнне прыняў міжнародны спартовы арбітражны суд у швейцарскай Лазане. Тым самым суд адмяніў пастанову міжнароднай федэрацыі лыжнага спорту і сноўборду ФІС пра поўны недопуск спартоўцаў з Беларусі і Расіі. Гэтак паспрачацца за ўдзел на зімовай алімпіядзе ў Мілане і Картына де Ампеца здолеюць, напрыклад, беларускія фрыстайлісты, якія стабільна прыносілі медалі з 1998 года. У ФІС з рашэннем суда пагадзіліся і зазначылі, што правераць кожнага спартоўца на адпаведнасць крытэрам нейтральнасці, у тым ліку на адсутнасць сувязі з войскам ці спецслужбамі Беларусі і Расіі, ды непатрымання расійскай агрэсіі супраць Украіны. А ў беларускім футболе назвалі найлепшых у чарговым, мякка кажучы, не самым паспяховым годзе. Асабістыя ўзнагароды ад Беларускай федэрацыі футболу раздавалі ў Менску на цырымоніі «Зорны мяч». Найлепшым трэнерам чэмпіянату Беларусі і краіны ў цэлым прызналі Івана Біёнчыка, які ачольвае Славію з Мазыра. У асабістых намерацыях сярод футбалістаў дамінавалі гульцы свежаспечанага сенсацыйнага чэмпіёна МЛ «Віцебск». Брамнік каманды Павел Паўлічэнка стаўся найлепшым гульцом усяго турніру. Тытул найлепшага футбаліста Беларусі, уключаючы тых, хто гуляе за мяжою, дастаўся паўабаронцу Валеру Грамыку. Ён выступае ў Казахстане за Кайрат, які сёлета здолеў кваліфікавацца ў асноўную стадыю Лігі чэмпіёнаў УЕФА. Грамыка па ўзнагароду не прыехаў, абмежаваўся відэазваротам. Адметна, што раней гулец выступаў з крытыкаю айчыннага чэмпіянату. З нашага чэмпіянату у прынцыпе раю з'язджаць. Трэба быць шчырым, з кожным годам ён усё слабее, моцныя выканаўцы з'язджаюць. Адбіваецца ліміт на заробкі, людзі з'язджаюць туды, дзе прапануюць больш. На гэтым завяршаем наше выданне. Больш падрабязная інфармацыйная карціна дня у маіх калегаў у вечаром эфіры аб'ектыву і студыі Белсат а 20 паводле Менску. Калі вы жадаеце падтрымаць нашу працу, пастаўце лайк і пракаментуйце гэтае выданне ў Ютубе, а таксама падпісвайцеся на нашы YouTube-каналы і сацыяльныя сеткі Белсату. Але дбайце пра лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.